У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Першы крыжовы шлях будзе ў гэтым годзе. У сераду прыгатаўліваліся да таго, каб прыняць попел на сябе, каб прыняць і распачаць добры Вялікі пост. Учора у Святым Пісанні мы чулі аб тым, што трэба узяць крыж свой на кожны дзень і ісці. Канешне, можам чуць шмат, можам шмат прачытаць, можам шмат пачуць ад кагосьці, але найважнейшае, каб гэта ўсё пачало рабіцца ў нашым жыцці, каб мы сапраўды мужна ішлі, каб мы сапраўды увесь час стараліся, змагаліся з пакусамі і перадусім ішлі мужна да збаўлення, ішлі мужна да неба. Поэтому будзем прасіць у Езуса Міласэрнага, у тых інтэнцыях, якія мы складаем, будзем далучаць усіх жанчын, якія сёння святкуюць. Канешне, не адна, пэўна, думала, як гэта мяса ў гэты дзень не з'есці, але поэтому для гэтага ёсць, каб якасьці была стрыманасць, каб працаваць над сабою, каб усё ж такі адчуць у сваім жыцці, што гэта пост і што такое праца над сабою. Поэтому перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Міласэрны Божа, Тваёю ласкай дапамажы ў распачатым намі пакаянні, каб цялеснае ўстрыманне мы маглі дапоўніць сапраўднай адновай духа, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Так кажа Пан Бог: Крычачы на ўсю моц, не стрымлівайся, падымі голас свой, быццам рог, і раскажы народу майму пра іхнія злачынствы і дому Якуба пра яго грахі. З дня ў дзень яны шукаюць мяне і прагнуць пазнаць шляхі мае, быццам народ, які паступае справядліва і не пакідае законаў свайго Бога. Яны пытаюцца ў мяне наконт справядлівых судоў і хочуць наблізіцца да Бога. Яны кажуць: чаму пасцілі мы, а ты не заўважыў? Чаму утаймоўвалі мы нашыя душы, а Ты не ведаў? Вось у дзень посту вашага вы задавольваеце свае жаданні і прыгнятаеце ўсіх работнікаў вашых. Вось посціце вы дзеля спрэчак і сварак і б'еце грэшным кулаком. Не пасціце так, як сёння, каб быў чутны ваш голас на вышыні. Хіба такі я выбраў пост, калі чалавек утаймоўвае душу сваю? Дзень, калі згінае галаву сваю, як чароп, і ляжыць на мешкавінне ды попеле. Ці ж гэта назавеш постам і днём, прыемным для Пана? Ці ж не такі ёсць пост, які я выбраў: разарваць кайданы беззаконня, развязаць путы ярма, адпусціць на свабоду прыгнечаных і разбіць усялякае ярмо? Ці ж гэта не тое, каб дзяліцца з галодным хлебам сваім, пускаць у дом бедных вандроўнікоў, калі убачыш голага, каб апрануць яго і ад роднага свайго не хавацца? Тады зазяе, як золак, святло тваё, і хутка з'явіцца тваё аздараўленне. Справядлівасць твая пойдзе перад табою, а слава Пана будзе суправаджаць цябе. Тады будзеш клікаць, і Пан выслухае, папросіш дапамогі, і Ён адкажа: «Вось я». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Сэрцам пакорным Ты не пагарджаеш. Сэрцам пакорным Ты не пагарджаеш. Змілуйся нада мною, Божа, у вялікай міласці Тваёй, і ў паўнаце міласэрнасці Тваёй знішчы беззаконні мае. Абмый цалкам мяне ад правінаў маіх і ачысці мяне ад граху майго. Сэрцам пакорным Ты не пагарджаеш. Бо я ведаю беззаконні мае, і грэх мой заўжды перада мною. Табе аднаму я зграшыў і зло ўчыніў перад Тваімі вачыма. Сэрцам пакорным Ты не пагарджаеш. Бо Ты не прагнеш ахвяры, усе спаленне, хоць бы даў я, Табе не спадабаецца. Ахвяра для Бога дух пакорны, сэрцам зламаным і пакорным Ты, Божа, не пагарджаеш. Сэрцам пакорным Ты не пагарджаеш. Хвала Табе, Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае. Шукайце дабра, не зла, каб жылі вы, і тады Пан будзе з вамі. Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе. У той час вучні Яна прыйшлі да Езуса і сказалі: «Чаму мы і фарысеі Посцім шмат, а твае вучні не посцяць? А Езус адказаў ім: Ці могуць быць у жалобе госці вяселля, пакуль з імі малады? Але прыйдуць дні, калі будзе забраны ад іх малады, і тады будуць пасціць. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Шмат разоў прагучала ў сённяшнім Слове Божым слова пост, як бы хацела нам увесь час паказаць, што гэта за час, просто пост, пост, пост. І мы памаленьку ўваходзім у гэты час, распачынаем ужо так трошку глыбей падходзіць да некаторых спраў. Але ўсё ж такі яшчэ вельмі шмат часу, каб працаваць над сабою, каб узглянуць на некаторыя справы. І сёння, прыгатаўліваючыся да казання, думаў, пра што тут сказаць аб Вялікім посце. Не буду ж гаварыць, не ешце, бо это пост, такія справы, такія прыземныя. І падумаў, так выпадае, што сёння жаночы дзень. Так выпадае, што маці малітве у сёння будуць праводзіць крыжовы шлях. І увайшло ў маю думку, каб папросту узяць пад увагу адну вельмі важную рысу чалавека, якая ёсць, таксама доўга сабе ў галаве круціў, як гэта так праўдзіва вытлумачыць, бо па-польску гэта вражлівасць. І думаў, уражлівасць, так, але не да канца. Нават у інтэрнэт біў, як гэта дакладна тлумачыцца. Уражлівы чалавек — гэта адчувальны чалавек, які папросту бачыць і не можа прайсці, калі які чалавек церпіць, які папросту чалавек штосьці не дамагае. Але таксама адчувальны чалавек, можна так сказаць, адносіцца і да больш складаных спраў. Канешне, сёння хто дастаў кветкі, то, напэўна, быў адчувальны так на гэту гэст, які быў ад другога чалавека, папросту, што гэта, папросту ад гэтай прыгажосці. Некаторыя, як можа цяпер прыгожая пагода, як можа хто і сабраўся, каб паглядзець, як сонца заходзіць, таксама быў такі адчувальны на гэты прыгажосць, якая ёсць у прыродзе. Вельмі шмат разоў так удавалася, як былося ў Польшчы, такой сонечнай зімовай пагодай быць у гарах. І таксама вельмі чалавек быў такі адчувальны на гэту прыгажосць прыроды, калі глядзіш, сапраўды, сонейка свеціць, снег адбівае ва ўсіх такіх бліскучых, папросту, прыгожа было. І там чалавек адчувальны ёсць на тое, што робіцца вакол яго. І, канешне, так, разважаючы над гэтай адчувальнасцю чалавека, таксама спаткаўся з тым, што людзі цяпер узнаюць, што калі чалавек ёсць адчувальны, такі уражлівы на кагосьці, то гэты чалавек па сваёй натуры вельмі слабы. Бо калі чалавек адчувальны, то яго можна хутка раніць. Якімсьці словам будзе чалавек такі хадзіць маркотны, перажываць, папросту такі адчувальны, што... Але з другой стороны, кожны чалавек мусіць быць адчувальны. Кожны мужчына таксама павінен быць адчувальны. Хоць нас тут меншасць, толькі я 3 чалавека насчытаў мужчын, але таксама да нас гэта таксама павінна быць, каб всё ж такі не пакідаць, калі бачыш чалавека, які патрабуе дапамогі. І гэтую адчувальнасць найболей так хіба падкрэслівае у крыжовым шляху такія постаці, якія спаткаюцца з Езусам падчас крыжовага шляху. І тут сёння пад увагу ўзяў гэтага жанчыны, якія будуць плакаць, калі ўбачаць, калі ідзе Езус, і таксама святую Вераніку, якая прыйдзе з дапамогаю і хоць хустаю дапаможа церпячаму Езусу. І ў гэтых двух постацях ёсць такая, можна сказаць, два прыклады такой адчувальнасці, якая ёсць у людзей. У шмат тлумачэннях, у такіх розных каментарыях вельмі часта здараецца, што калі чытаеш пра гэтыя жанчыны, якія плачуць, то можна сказаць, іх там называюць упрост. Гэта прафесійныя плачкі. Гэта значыць, як было якосьці пахаванне, як было ці што, то гэта яны збіраліся і давай заводзіць на ўсе галасы, як гэта, якая тут бяда робіцца. І можна сказаць, такая адчувальнасць, можна сказаць, не до конца чалавек перажывае гэта сэрцам. А бо ўсе так робяць, то таксама я буду адчувальны. Ну, трошку буду адчувальна, але не до конца, не ўсім сэрцам. Убачу, што чалавек там бедны, ой, бедны, бедны, так у сэрцы скажаш: «Ой, пажалееш», але нічога не дапаможаш. І таксама ёсць з гэтымі жанчынамі. Але ў гэтай сітуацыі Езус, які хоць і цярпеў, і хоць бачыў гэты адчувальнасць гэтых жанчын, усё ж такі накіраваў і праз сваё слова, кажучы на іх: «Жанчыны, не плачце нада мною, але плачце над сабою і сваімі дзецьмі». Як бы хацеў паказаць, што адчувальнасць мы не можам перажываць толькі павярхоўна, але павінны мы перажываць гэта ў сэрцы. І калі мы бачым бяду, то мы павінны перажываць усім сэрцам. Але перадусім таксама мусім звярнуць увагу на тую бяду, якая ёсць у нас. Не адкладваць, а ты яшчэ горш маюць, то я яшчэ радуюся, але увесь час мусім да сябе звяртацца. І гэтыя жанчыны, калі зразумелі, у чым сапраўды гэтая адчувальнасць, пасля толькі слоў Езуса сапраўды заплакалі. І можна сказаць, у гэтым адным моманце быў плач гэтых жанчын двайны. Спачатку такі штучны, павярхоўны, але потым, калі спазналі, што сапраўды робіцца, тады яны пераказалі сапраўдную адчувальнасць. Тады другі раз заплакалі і заплакалі сапраўды. І другі прыклад жанчыны, святой Веранікі. Яна у гэтым, бачучы бяду другога чалавека, будучы асобай вельмі адчувальнай на бяду другога чалавека, яна адразу пашла і не толькі словам, не толькі якімсьці такім попросту павярхоўным таксама, але яна зрабіла самае найважнейшае. Яна сваю адчувальнасць перанесла на чын. Яна не толькі оставила, што словам, але яна самым гэстам трошку дапамагла Езусу. Канешне, прайсці, беручы пад увагу нават мужнасць гэтай жанчыны, ну, бо прайсці праз тых, хто б'е Езуса, праз страж, то гэта ж вельмі страшна, але ўсё ж такі, бачучы бяду другога чалавека, бачучы, што чалавек сапраўды патрабуе якойсьці дапамогі, то чалавек не будзе звяртаць, што нават звяртаць увагу, што можа нават уласнае жыццё тады, можна сказаць так, ставіць пад пагрозу. Напэўна, не адзін чалавек, які бачыць, што чалавек топіцца альбо ў пажары, як толькі учуе гэта, не будзе звяртаць увагу, што можа сабе крыўда, але ляціць, каб толькі дапамагчы і каб быць адчувальнасці сваёй, каб як можа толькі дапамагчы. І маем сёння прыклад гэтых жанчын. І толькі нам астаецца ва ўсім гэтым, беручы пад увагу і не толькі прыклад, гэта ўсё перанесці на наше жыццё, каб мы такімі былі вражлівымі кобетамі, адчувальнымі, уражлівымі, каб мы заўсёды маглі прыйсці на дапамогу. І асабліва хіба для нас, мужчын, это таксама вельмі важна, каб мы таксама былі адчувальныя на тое, што робіцца вакол нас, каб мы таксама маглі прыйсці на дапамогу іншым. Поэтому, як кожны кожнаму дапаможа, то насколькі зменіцца свет. Пане Божа, захавай. Праз Езуса Хрыста, які заклікае нас да навяртання, Узнясём да Бога нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб, ачышчаны праз пакаянне, ён пастаянна аднаўляўся і ўзрастаў у святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, якія праводзяць рэкалекцыі, асаблівым чынам за ксяндза пробашча, каб іх намаганні і малітвы прынеслі шчодры плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто падчас Вялікага посту вырашыў прынесці якую-небудзь асаблівую ахвяру, каб яны вытрывалі ў сваіх пастановах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, ахопленых роспаччу, каб вера ў змёртвыхпаўсталага Хрыста абудзіла ў іх надзею. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх жанчын, якія з'яўляюцца вельмі дарагія для нас, за нашых мам, бабуль, за нашых родных, за нашых дачурак, каб у штодзённым жыцці Бог благаславіў ім, даваў сілы на кожны дзень, а ўсіх памерлых адарыў радасцю жыцця вечнага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы даручаем праз Божую міласэрнасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае сёння Божае Слова паглыбіла нашу веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, толькі Ты можаш даць нам вечную радасць. Учыні, каб мы заўсёды радаваліся Тваёй прысутнасці ў нашым жыцці і сведчылі перад усімі аб Тваёй любові і дабрыні праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Напой жыццёвы, з неба нам пасланы, ласкі крыніца, Ойца на збаўлення, Ты правінаў лечыш раны. О, кроў святая, у келіху ўкрыта, каб нашы душы Ты сабой паіла, грэшным крыніца, міласці адкрыта, каб усе правіны змыла. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа наш Ойча, складаючы ахвяру велікапоснага пакаяння, пакорна Цябе просім, каб яна ўчыніла любымі Табе душы нашыя і дала нам сілы да больш ахвотнага ўстрымання. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты пажадаў, каб мы сваім устрыманнем утаймоўвалі нашу пыху і, адкрываючы нашыя сэрцы на патрэбы бедных, дзяліліся з імі хлебам і такім чынам наследавалі Тваю дабрыню і ласкавасць. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе. У адзін голас усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і Збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё ўладарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Пане, Ты бачыш, крыж Твой не мінаю. Пане, Ты бачыш, да крыжа імкнуся. Твоє слухай, на крыж пазіраю, да трона Бога на зямлі імкнуся. На крыж кладу я ўсе мае жаданні. Тут прыбіраю грэшных думак крові, сэнс свой шукаю я ў раскрыжаванні, дзе з-пад кароны кроў цячэ на скроні. Стаўшы пад крыжам, стомлены сабою, прагну я ў сэрцы несці крыж заўсёды, каб не глуміўся вораг нада мною, каб крочыць шляхам праўды і свабоды. Не заслужыў я ласкі суцяшэння, бо вельмі доўга ад Цябе хаваўся. Ты, Пане, клікаў да. Першы выйшаў, Пане, каб запрасіць зноў на свой шлях крыжовы, так і не выйшаў я на прывітанне. Збаўцы, што міласць даць мне быў гатовы. Сёння з надзеяй пад крыжом шукаю тое, што страціў, Пана не спаткаўшы. Грэх мой з пакорай прад Табой трымаю, не адыходжу, міласці спазнаўшы. Дай мне заўсёды быць з Табою, Збаўца, каб крыж мой стаўся мужнасцю і сілай, каб у жыцці больш з крыжам не расстаўся, каб ён узнёсся над маёй магілай. Молімся. Просім Цябе, усемагутны Божа, каб праз удзел у Эўхарыстыі мы сталі чыстымі ад грахоў і годнымі Тваёй ласкі, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пасля благаслаўлення і малітвы да святога Арханёла Міхала заспяваем якуюсьці велікапостную песню. У гэтым часе я пайду з міністрантамі, прыгатовімся, і адразу, як спеў закончыцца, як я да абонкі падыйду, то распачнем крыжовы шлях. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. А пад крыжам маці стала, крыж у смутку абдымала, на якім канаў Бог Сын, на якім канаў Бог Сын. Ці дай Бог яго прагнуты, на высокі крыж пакуты. Ён пайшоў за ўсіх адзін, ён пайшоў за ўсіх адзін. Як суцешыць маці мукі, на яе святыя рукі. Сына кроў сцякае з ран, сына кроў сцякае з ран. Маці з-пад крыжа святога распалі любоў да Бога. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Які б чалавек не заплакаў, убачыўшы Маці Хрыстову у несцерпных муках, яе сын зранены, а мы воддаль, маладушныя, супрацьстаім Божай волі. Маці і Пані наша, навучы нас прамаўляць так, якое гэтаксама, як Тваё, яднаецца з ускліканнем Хрыста, звернутым да Айца. Няхай споўніцца не мая воля, але Божая. Езус чакаў гэтай сустрэчы з маці. Колькі ўспамінаў з маленства. Бэтлеем, далёкі Егіпет, вёсачка Назарет. І цяпер на Кальварыі ён гэтаксама прагне, каб маці была побач. Яна патрэбная нам. У начной цемры, калі малое дзіця баіцца, яно пачынае клікаць маці. Так і мы павінны ўсім сэрцам заўжды ўсклікаць: «Мама, матуля, не пакідай нас». Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо раскрыўшы руку сваю, свет адкупіў Ты. Мой Збавіцель несправядліва асуджаны на смерць, прымае гэта з вялікай пакорай, з-за бязмежнай любові да мяне, да маіх дзяцей, да ўсяго людскога роду. Езу, Збавіцель мой, прабач маю пыху, навучы згаджацца з воляй Божай, навучы любіць маіх дзяцей так моцна, каб іх слабасці, падзенні былі, як кроплю ў моры маёй любові. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, Ты ўзяў крыж на свае святыя плечы. Крыж цяжкі. Гэта мае цяжкія грахі. Прабач за парушаныя Божыя запаведзі, за чужалоства, за ненароджаных дзяцей, за гнеў, за грахі нашых дзяцей, калі яны знаходзяцца ў залежнасцях, парушаюць запаведзі, тады крыж маці здаецца непад'ёмным. Але дапамажы заўсёды памятаць, што калі я з табой, а ты ўва мне, крыж мае сэнс. Дзякую, што не пагардзіў мною, а ўсклаў усё на свае плечы, каб мне было лягчэй. Прашу цябе, калі да мяне прыйдзе думка, што быць маці гэта цяжкі крыж, нагадай, што, давяраючы табе, я зноў адчую радасць мацярынства. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Які за нас цярпеў ад рака. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя трэцяя. Езус падае пад крыжам першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Крыж такі цяжкі, што Езус падае, падае знясілены грахамі. Мае грахі маюць вагу. Можа, каб не яны, то Езус не падаў бы. Дарагі Езу, дапамажы нам, маці, малітвай падымаць сваіх дзяцей з розных упадкаў, хвароб. Дай нам моцную веру, надзею, любоў, каб падымацца і несці разам з табой свой крыж. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. На крыжовым шляху Езуса стаіць яго святая Маці. Яна раздзяляе прыгнечанасць, боль, самоту свайго Сына. Сын Божы церпіць, бо прыняў цела чалавека. Маці церпіць разам з ім. Яна не ўпала ў роспач. Найсвяцейшая Панна Марыя, навучы нас быць цярпелівымі, навучы шукаць збаўлення ласкі ў лучнасці з Табою і Тваім Сынам, калі нашыя дзеці хворыя альбо знаходзяцца ў складаных абставінах, ці калі папалі ў залежнасць ад алкаголю, наркотыкаў, камп'ютара. Вітай, Марыя, ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над нами. Стацыя пятая. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Бог ніколі не пакідае нас сам насам з цяжкасцямі. Абавязкова знойдуцца людзі, якія скажуць добрае слова і выкажуць спачуванне. Дзякую, Божа, за ўсіх гэтых людзей, праз якія прыходзіць дапамога нашым дзецям, за выхаванцаў у дзіцячым садку, за настаўнікаў у школе, за святароў, за сясцёр законных, за ўсіх добрых людзей, якія нас спаткалі і будуць сустракаць у сваім жыцці. Прабач мне, калі я магла дапамагчы бліжняму і не выкарыстала гэты шанец. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амінь. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя шостая. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Вераніка не звяртала ўвагі на іншых, не турбавалася, што пра яе скажуць. Яна бачыла перад сабой Тваё святое аблічча. Езус, дапамажы нам быць мужнымі, калі трэба вызнаваць сваю веру там, дзе цябе не прызнаюць. Каб, гледзячы на нас, Маці, нашыя дзеці пазналі Тваё аблічча. Вітай, Марыя. Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Мой Збавіцель, Ты ўпаў пад цяжарам крыжа. Ужо каторы раз я паўтараю свой грэх. Ты прабачыў мне яго ў сакрамэнце пакаяння, а мая грэшная слабая натура зноў паддалася спакусе. Ты нанова падымаеш, навучы нас, Маці, так любіць сваіх дзяцей, каб заўсёды падаваць ім руку дапамогі, у якіх бы абставінах яны не знаходзіліся і сколькі б разоў не памыляліся. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя восьмая. Езус суцяшае ерузалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Збавіцель, Ты паказаў мне прыклад мужнасці. Церпячы ад ранаў, якія Табе нанеслі бичаваннем, несучы крыж на зраненым целе, Ты суцяшаеш жанчын. Ты прагнеш вечнага шчасця для нас і нашых дзяцей. Дазволь і нам, і нашым дзецям знаходзіцца каля Цябе блізка-блізка. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў Авраам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 9. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Каб па-сапраўднаму быць моцным, трэба пазнаць сваю слабасць. Знясілены Езус падае трэці раз. Такі вялікі цяжар грахоў чалавецтва, нашых грахоў, але зноў падымаецца, каб здзейсніць справу збаўлення нас, чые грахі прыціскаюць яго к зямлі. О Езу, найцярплівейшы, Тваё трэцяе падзенне — найвялікшая пакора. Твая любоў не ведае меж. Ты заўсёды прабачаеш нам, калі мы спатыкаемся. Не пакінь мяне, Пане, калі ахопіць роспач і сумненне. Дапамажы нам і нашым дзецям заўсёды памятаць, што Ты — невычарпальная крыніца ласкаў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў Авраам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ты дазволіў зняць вопратку, аголены стаіш перад сваімі катамі. Аддаў нам усё, нават вопратку са свайго святога цела, каб мы, веруючыя ў Цябе, маглі падымацца з самых цяжкіх грахоў. Абарані нашых дзяцей ад бессаромнасці, распусты, пажадлівасці, каб яны перад Тваім судзейскім тронам прадсталі ў беззаганным адзенні. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў Авраам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу мілы, Цябе прыбіваюць цвікамі да крыжа. Як так можа быць, каб у чалавека ўбівалі цвікі? Як часта мы, Езу, не ўсведамляем, што сваімі грахамі убіваем цвікі ў Тваё святое цела. Азіраючыся на сённяшні свет, мы бачым, як Цябе ўкрыжоўваюць сучасныя людзі. Прабач нам, выратуй нас. У гэтым свеце, які не заўсёды прызнае Цябе, дапамажы нам быць, нашым дзецям быць мужнымі. Дай ім моцную веру, каб яны адважыліся ісці за Табою. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ты не захацеў быць паслухмяным Езусу Хрысту. І вось цяпер мы бачым Яго на крыжы. Воля Айца здзейснілася. Ці ты задаволены сваёй перамогай? Там, на крыжы, і тваё месца. Твая злосць пакуль што перамагла дабрыню Божую, але ці надоўга? Хутка ты павінен будзеш прасіць прабачэння ў Хрыста у сваім жыцці альбо ў хвіліну смерці. А калі не захочаш, будзеш шкадаваць усю вечнасць. Для сапраўднай маці няма нічога даражэй за сваё дзіця. Нашыя сэрцы напоўнены трывогай за будучыню нашых дзяцей. І самая лепшая дапамога — малітва. Езу, дай нам такую ласку, каб мы заўсёды памяталі, як моцна Ты нас палюбіў. Магутны Божа, Ты любіш нашых дзяцей значна больш, чым мы, таму што гэта Твае дзеці. Ты хочаш і можаш ім дапамагчы. Даручаем Табе нашых дзяцей. Вазьмі іх у свае рукі, вядзі іх добрымі шляхамі, абараняй ад усялякага зла. А мы, занепакоеныя маці, нічога не можам, толькі прасіць Цябе, магутны Божа, хай станецца воля Твая. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Мёртвае цела Збавіцеля ў руках Святой Маці. Маці Божая дала нам Езуса здаровага і поўнага сіл. Мы аддаём у яе рукі мёртвага Сына, збічаванага, скрываўленага, у цярновай кароне, з прабітым сэрцам. Маці журботная, гэта твой сын. Меч пранікаў тваё сэрца. Душу захлынула мора горычы. Але ты не скардзішся, такая воля Бога. Усемагутны Божа, дапамажы нам, Маці, распазнаць і з пакорай прыняць Тваю святую волю, асабліва адносна жыцця нашых дзяцей. Навучы нас, Божа, давяраць Табе, дапамажы нам пазбавіцца ад страху і перакласці ўсе свае боязі за нашых дзяцей у Твае рукі. Мы пацвярджаем нашу залежнасць ад Цябе. Таму кожны з нас гаворыць: «Пане, мне цяжка, я прашу Цябе, дапамажы мне». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю. Свет адкупіў Ты. Збавіцель роду людскога ляжыць у грабніцы. Скончыліся пакуты, набліжаецца з мёртвых паўстанне. Так і мы тут, на зямлі, жывём свой адрэзак часу. Мы таксама часовыя апекуны душаў нашых дзяцей. Езу, дапамажы нам, каб гэты адрэзак часу, які даў нам Бог, мы не змарнавалі, а заслужылі валадарства Тваё і прывялі да Цябе нашых дарагіх дзяцей. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Пане Езу, наш Збавіцель, на гэтай крыжовай дарозе спазналі мы Тваю бязмерную міласэрнасць і любоў да нас, грэшных, і да нашых дзяцей. Ты праз муку сваю, смерць крыжовую, заплаціў Айцу Нябеснаму за нашы правіны і выпрасіў нам вечнае шчасце. Прымі, Божа, у адплату нашу крыжовую дарогу, што тут мы, Маці, у малітве адправілі. Учыні, каб пачуццё, што ўзрушыла нашыя душы падчас гэтай крыжовай дарогі, трывала ў нашых сэрцах і было нам і нашым дзецям на збаўленне і на карысць. Маці Балесная, маліся за нас. Дзякуй сардэчна суполцы «Маці ў малітве» за прыгатаванне гэтага крыжовага шляху, але асаблівым чынам дзякую за малітву, бо ніхто хіба найболей не перажываў гэтага крыжовага шляху, як Маці Езуса. І хіба ніхто так, як Маці, не перажывае кожную дарогу, кожны шлях яе дзіцяці. І я упэўнены і ведаю гэта на 100%, бо як сын ведаю, што ваша малітва дапамагае, падтрымлівае і няспынна дадае крылаў кожнаму дзіцяці. Каб атрымаць адпуст, памолімся ў інтэнцыях Айца Святога Францішка. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Заспяваем штосьці на канец. У садзе аліўным. Такі мілы, бо разумны бачу, Езус мой плача, бо крывавы пралівае, боль і страх яго сціскае, ах, Езуса ў быў ён блізкі смерці, келіх мукі горкай ён прыняў пакорна, каб Айца праславіць і народ свой збавіць. Там анёл з ім размаўляе, грэх пакутай узмацняе. Ах, Езу мой Пане, стомлены змаганнем. Які за нас цярпеў ахвярна, Езус Хрыстус, змілуйся над намі, які за нас цярпеў ахвярна, Езу Хрысце, змілуйся над намі, які за нас цярпеў ахвярна.